У Варшаве развіталіся з Александром Міленкевічам, палітыкам, навукоўцам і грамадскім дзеячам, які ў 2006 годзе стаў адзіным кандыдатам дэмакратычных сілаў у прэзідэнта Беларусі. Дагэтуль не верыцца, што Александра больш няма з намі. Да апошняга мы спадзяваліся, што ён адужае, што адолее хваробу. Мы думалі, што яшчэ пачуемся і пабачымся. Разам з яго сям'ёй маліліся і чакалі цуду. Хочацца верыць, што цяпер там з нябёсаў ён бачыць, колькі людзей прыйшло з ім развітацца. Колькі тут яго сяброў, паплечнікаў, вучняў. І як шчыра яго любілі беларусы. Александра Міленкевіча немагчыма было не любіць. Ён быў чалавекам рэдкай інтэлігентнасці, меў надзвычайную эмпатыю і павагу да кожнага. Ён умеў слухаць і чуць. Гаспадар Александр, дзякую вам за ўсё тое, што вы паспелі зрабіць. Беларусам будзе вельмі вас не хапаць. Мы працягнем вашу справу. Мы зробім ўсё магчымае, каб імя вашае жыло і ваши ідэі знаходзілі новых паслядоўнікаў. А Беларусь, вольная, заможная, еўрапейская, пра якую вы так марылі, стане ўжо рэальнасцю. Светлая памяць вам, Александр Міленкевіч. Міленкевіч увайшоў у вялікую палітыку як чалавек, вакол якога аб'ядналася апазіцыя. Ён выступаў за незалежную, дэмакратычную і еўрапейскую Беларусь, але заўсёды настойваў на негвалтоўным шляху пераменаў. Для мяне гэта чалавек эпохи, в прынцыпе, чалавек, які вельмі шмат што значыць для мяне. І я вельмі цяжка пераношу яго сыход, які заўсёды, нягледзячы ні на што, вельмі раптоўны і неўчасны, таму што вельмі важна для Беларусі, каб такі чалавек заставаўся. Я быў побач з ім у 2006 годзе, кіраваў юрыдычнай службы яго штаба, калі ён быў адзіным кандыдатам ад дэмакратычных сіл на пасаду прэзідэнта, і пасля гэтага мы вельмі шмат сустракаліся, размаўлялі, раіліся, ён шмат даваў парадаў, мы шмат што в той час, калі я быў у палітычнай сферы, ён шмат што раіў, шмат чым дапамагаў, і для мяне гэта, мне зараз вельмі цяжка казаць, таму што гэта сапраўды чалавек, адзін з самых светлых людзей, які быў на маім шляху у Беларусі, і вельмі цяжка, што яго зараз няма ўжо з намі. Гэта сімвол еўрапейскага выбару, гэта сімвол надзеі на дэмакратыю, надзеі на лепшую будучыню. Але яшчэ гэта першы чалавек, у якога, нягледзячы на розніцу ва ўзросце, паверыла беларуская моладзь. І плошча 2006 года это быў таксама выбар, еўрапейскі выбар. Яны ішлі за Міленкевіча, яны ішлі, выбіралі падтрымку Міленкевіча як шлях у Еўропу і гатовы былі рызыкаваць дзеля гэтага выбару. І тое, што мы атрымалі у 2020 годзе, насамрэч, без 2006 года было б немажліва. Александр Міленкевіч нарадзіўся і большую частку жыцця пражыў у горадні, развітваюцца з ім у Варшаве. Мы знаёмыя з 1991 года. Як знаёмыя, я яго ведаў, таму што ён прыходзіў в маю школу узнагароджваць найлепшых вучняў. І Міленкевіч казаў мне тады, што кажа, я це, говорит, не памятаю. Говорю, конечно, не памятаеце, тому што не мяне ўзнагароджвалі, я не быў лепшым вучнем. Это зноў жа такі момант, які мог бы, як кажуць, мог бы, як это сказаць неправду, што памятаю і так далей. Тут таксама чалавек, который нават в такіх дробных рэчах, ён, для мяне асабіста, я заўважаў для сябе гэтую рэч, нават в такіх дробных рэчах ён гаворыць праўду. То есть гэта было вельмі такі, в некай ступені павучальна. І такія, як бы, для сябе пэўныя, як бы,
плюсы, ці уроки я себе выношу. А еще так само, вот, ну, мне узгадывается, вот уже 2025 год, я в Бобруйской колонии, і раптом увечері програма віншавання на Бобруйскім радыё, і я чую віншаванне для Павла Мажейкі ад Александра Владимировича і Інны Феліксовны. І я просто беруся там за галаву, тому що розумію, що в якої ситуації тоталітарний гэта режим якби викинув білорусів і не мусять займатися яким-то своїм життям, організовувати громадську діяльність, політичну діяльність. А тут одним, скажімо, з перших людей громадства білоруського є справа до якого-то хай собі політичного в'язня для Павла Мажейки. Для мене це було так само чисто такий чоловічий момент. Я, як згадую, маю таку перевагу, як гарадзенець, згадувати Мілінкевича не тільки як громадського діяча, і навіть не стільки як політика, а менавіта як чоловіка, з яким побач було завжди цікаво. Ось, і для мене гэта вельмі важна. І в гэтыя дні, і сёння, ось это жалобны дзень, я, конечно, менавіта такія чалавечыя якасці, якія я ведаю, што нават у гэты такі наш хуткі час, і калі не хапае часу нам спыніцца, там азірнуцца за сабой, я ведаю, што я буду вось гэтай якасці ўзгадваць Мілінкевіча. Развітанне прайшло ў варшаўскім архікатэдральным саборы. Прыйшлі сваякі, сябры, беларускія і польскія палітыкі, актывісты і літаратары. Вельмі асабістае, гэта Александр Мілінкевіч вельмі моцна паўплываў на мой лёс, таму што я была ўдзельніцай пратэстаў у плошчы 2006, провела свои 5 суток за организацию по тым часе несанкцыянаванага пратэста нібыта і трапіла, не змагла паступіць у аспірантуру праз гэта ў Беларусі і апынулася ў Польшы. І пасля 9 гадоў пражывання в Польшы я шчасліва вярнулася ў Беларусь ужо з разуменнем, што я хачу рабіць, што трэба рабіць, каб жыць у той краіне, у якой хочу жыць. А ўсё гэта пачалося з плошчы 2006 года, у якой кандыдатам на выбарах быў Александр Мілінкевіч. Так што тут вельмі асабістая такая гісторыя, вельмі моцны ўплыў на мой лёс. Ну і таксама я хочу нагадаць, можа быць, не самую відавочную ролю Александра Мілінкевіча, палітыка, грамадскага дзеяча. Ён яшчэ для нас і літаратараў, таму што ён аўтар кніг, і гэта для нас яго робіць таксама выключным чалавекам слова. Беларусы павінны памятаць Мілінкевіча, таму што вельмі рэдка здараюцца людзі, якія маюць прэзідэнцкія амбіцыі, якія маюць амбіцыі змяніць штосьці для Беларусі, змяніць Беларусь у лепшы бок, і пры гэтым за іх не сорамна. І вось гэта быў той выпадак, калі гэта інтэлігентны, спакойны, ураўнаважаны чалавек, за ніводнае яго выказванне, за ніводны ягоны выступ не сорамна, калі глядзіш на яго збоку. І не хочацца ад гэтага абмежавацца, а хочацца з гэтым атаясамлівацца. У гэтай архікатэдры спачывае апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, які нарадзіўся ў Воўчыне на Берасцейшыне. У 1987 годзе Александр Мілінкевіч разам з паплечнікамі знайшоў у разбураным воўчынскім склепе рэчы з каралеўскага пахавання. Праз некалькі дзесяцігоддзяў у той самай катедры развітваюцца ўжо з самім Мілінкевічам. Часы ўгародныя, якія ён адрамантаваў уласнымі рукамі на фарным касцёле езуіцкім. І ведаеце, калі чалавек жыве ў сваім часе, але рамантуе ўласнымі рукамі, а гадзіннік, які быў створаны шмат стагоддзяў таму, это значыцца, ён хоча зрабіць нешта, каб час ішоў у слушным кірунку. І вось гэта сімвол. Я спадзяюся, што гэты гадзіннік заўжды будзе ісці. І гэта будзе найлепшая памяць пра Александра Владимировича. Прэзідэнт Польшы Караль Наўроцкі пасмяротна ўзнагародзіў Мілінкевіча афіцэрскім крыжам за заслугі перад Рэспублікай Польша. Узнагароду перадалі ягонай жонцы Інне Кулей. Калі адным словам годнасць, інтэлігентнасць, адукаванасць і самае галоўнае, вось той чалавек, які проста нават да апошніх дзён спрабаваў і у яго атрымлівалася натхняць. Мы рабілі з ім выпуск «Гэта топ». Вось якраз такі размаўлялі пра
Августа Паятоўскага, рэшткі якога ён прывёз, знайшоў у Беларусі, які вось зараз у гэтым жа храме. І ты такой думаеш: вау, афігеть. І я афігеваў, як ён сапраўды натхняў, як ён верыў. І які ж ён вось такі крыстальны быў. Бачыш, я ось выйшаў з развітання, і такая ось слёзка, як ён такі чысты, сумленны, шчыры і вельмі годны. Александра Міленкевіча пахавалі на вайсковых могілках Павонскі, адных з галоўных некропаляў Польшы, дзе спачываюць удзельнікі барацьбы за незалежнасць, вядомыя палітыкі і дзеячы культуры. Пахаванне тут лічыцца знакам асаблівай грамадскай пашаны.